У 1988 годзе на гістарычны факультэт БДУ быў запрошаны Александр Андреевич Ягарэйчынка, тады навуковы супрацоўнік Інстытута гісторыі Акадэміі навук БССР. Адразу пасля прыходу ў БДУ даследчык заняўся вывучэннем праблем позняга бронзавага і жалезнага вякоў цэнтральнай і паўночна-заходняй Беларусі. Навуковец заснаваў экспедыцыю, якая амаль 30 год праводзіла раскопкі ўмацаваных паселішчаў на тэрыторыі Мінскай і Віцебскай абласцей. Набыткамі беларускай археалогіі сталі шматлікія прылады працы, прадметы ўзбраення і ўпрыгожанні, знойдзеныя на гарадзішчах жалезнага веку Івань, Тарылава, Зазоны, Рацюнкі і Падварынка. Экспедыцыя пад кіраўніцтвам Александра Андрэевіча Ягарэйчынкі станавілася сапраўднай школай жыцця для першакурснікаў гістарычнага факультэта БДУ. Адна са студэнтак 90-х гадоў калісьці падзялілася сваімі ўражаннямі з чытачамі універсітэцкай газеты. Працоўны дзень маладога археолага пачынаецца з 6 раніцы страшным словам «пад'ём». Пасля сняданку з перавараных макаронаў, дзе тушонка сустракаецца гэтак жа рэдка, як і індывідуальная археалагічная знаходка. Ранішні мацыён 4 кіламетры да раскопа. З 8 до 14 гадзін адбываецца менавіта тое, дзеля чаго вырвалі цяплічныя расліны з звыклага асфальтавага асяроддзя і кінулі на выжыванне ў браслаўскія лясы. Хлопцы арудуюць рыдлёўкамі, кідаюць у насілкі найкаштоўнішы для археалогіі культурны слой, а дзяўчаты пераціраюць у руках усе камечкі зямлі ў надзеі знайсці што-небудзь цікавае, каб зрабіць рэвалюцыю археалогіі або атрымаць адгул. А пасля працы пад высокім небам, дзе мергацяць зоркі, ля вогнішча плачуць і смяюцца тоненькія гітарныя струны. Студэнты былі адзінадушныя. У гэтай практыцы казалі яны шмат паходнай рамантыкі заплечнікаў, яна пахне вогнішчым і лесам. Не дзіва, што многія практыканты пазней вярталіся ў поле валанцёрамі, ці нават вырашалі звязаць свой прафесійны лёс з археалогіяй.